Дзіцячы садок 112 горада Віцебска-Праменчык запрашае вас у музей традыцыйныя рамёствы Прыдзвінскага краю. Пытае маці, гледзячы ў збанок. Чи смак сунічик назбіраў, сынок? Пусты збанок, ды хваліцца ядок. Ой, мама, шмат, аж забалеў жывот. Снег над родным краем, гурбы як пярыны, а ў двары спявае салавейка з гліны. Как бядызну працаваць, трэба рубіду ў рукі ўзяць. Тады будзе без сумнення найпрыгожае адзенне. Саламяны павук – адна з самых загадкавых рэчаў, якую рабілі з саломы. Ён вісіць на нітачцы, усё дрэннае ў сябе закручвае, а ўсё добрае аддае. Ціхаці страшнік нас саматканы, родны беларускі наш узор. Глядзіш, зачаравана, надзівасты казачны ўзор. Духоўны скарб не грошы і не мода. Ён быццам сонца ззяе для людзей. Выхоўваць на традыцыях народа павінны змалку мы сваіх дзяцей.